Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамовы, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну, тым не менш, я прыйшоў да высновы, што занадта шмат у нас розных сур'ёзных людзей у эфіры, там палітыкаў, палітолагаў, эканамістаў, сацыёлагаў. Прыйшоў час пагаварыць з чалавекам не менш сур'ёзным, але прынамсі здатным на нейкія такія творча-жартоўныя, можа быць, аповеды. У нас у гасцях Пётр Клюеў, музыкант, спявак, выканаўца, кампазітар. Добрый дзень, Пётр. Вітаю, прывітанне. Ну что ж, вы ведаеце, я вам адкрыю зараз вялікі такі сакрэт, прычым это я не вам, Пётр, адкрыю сакрэт, а нашым гледачам. Мне было вельмі складана дамовіцца з Пятром, каб ён прыйшоў на нашу размову. Не таму, што ён такі ганарлівы, што вот ён такая зорка, хаця зорка, канешне, але што вот я такая зорка, я нікуды не хожу, заплаціце мне большие деньги, тогда прыйду с вами паговорыць. Не, справа ў тым, што Пётр лічыць, як ён мне прызнаўся перад эфірам, такой, як это правильно сказаць, што мала каштоўнасці ад гэтых размоваў, інтэрв'ю. Чаму? Вам няма пра што расказаць? Не, занадта шмат ёсць пра што распавесці, таму, напэўна, проста трэба будзе ў будучыні свой тэлеканал рабіць. Ведаеце, проста у абставінах апошніх сітуацый усё зразумела. Настолькі, што я трошкі як бы стаміўся шмат разоў распавядаць тое самае. Таму зараз бачу сэнс больш патраціць на творчую працу, а потым, калі гэты шарык лопне, вось тады трэба будзе як бы пайсці ў акцыю. І гэта стратэгія, так? Часам шмат выказванняў, інтэрв'ю, яны проста інфляцыю робяць інфармацыі. Калі чалавек з'яўляецца ў 20-30 выданнях з аповедамі аб тым, што зараз адбываецца, хоць вельмі зразумела, я ўжо сказаў у некаторых інтэрв'ю, то вось таму не бачу сэнсу. Я проста сімпатызую вам, я асабіста хацеў з вами сустрэцца, паразмаўляць, таму вельмі рады, што ёсць такая магчымасць. Да і ведаеце, з добрай крытыкай вельмі шмат падобных пытанняў. Не кранаюцца такія глыбокія праблемы, не кранаюцца адкуль гэта ўсё, а кранаюцца верхні такая, ведаеце, пена. Вось. І калі пачынаеш капаць глыбей, нейкае такое бывае нежаданне, змена тэмы. Вось. І таму як бы не бачу зараз сэнсу шмат даваць нейкія інтэрв'ю. Потым стратэгічна гэта будзе патрэбна, але ў адпаведны час. Не, чакайце, ўсё ж таки, безумоўна, можна там, як это, пытанні пенныя задаваць, там, вот, а чаму вы з'ехалі, а вот што там было, то есть вот пра гэта маеце на увазе, да? Ліку, так. Да, але ж ёсць іншыя пытанні, сапраўды глыбокія. Конечно. Таму што, паглядзіце, вельмі шмат людзей, я зараз кажу пра творчых людзей найперш, вельмі шмат творчых людзей вымушаныя былі з'ехаць з краіны у выніку альбо канкрэтных рэпрэсій, альбо пагроз рэпрэсій, неважна, но людзі вымушаныя былі з'ехаць. Творчыя людзі, я зараз кажу пра паэтаў, музыкантаў, там, кампазітараў, мастакоў і гэтак далей. І, безумоўна, калі з'язджае айцішнік, калі з'язджае нават журналіст, вот як мы з'ехалі, пераселі з адной студыі ў другую, гэта адна справа. А творчаму чалавеку, як наколькі ўсё ж такі для яго галоўная творчасць, а ты стаіш перад выбарам, як уладкаваць сваё жыццё, як это можна, як это сумясціць? Вот наколькі вот вымушаная гэтая эміграцыя нясе ў сябе пагрозу, што ты заб'еш у сабе творчую асобу? Не несе пагрозы. Шапену прыйшлося з'ехаць у Францыю, таму што яго лёс быў вызначаны падчас паўстання 30-х 1800. Тут таксама падобная рэч, проста жаданне ствараць перамагае. І гэта будзе больш карысна і для асобы, і кампазітара, для музыкі, і для краіны. Уявіце сабе, калі Польша не захавала Шапена, а ён бы загінуў у паўстанні ў лістападзе 1830-х. Вось тут такая рэч. Мне здаецца, а проста, як казаў паэт Лёха Ніканаў, лідар гурта ПТВП, вось што, Петя, а табе пішацца, калі табе добра? Вось мне, напрыклад, пішацца, калі мне добра.
Калі мне дрэнна, таксама пішацца алемені. Ён кажа, мне пішацца, калі дрэнна. Бо сапраўдна, это як, ну, это уже такая расійская штука, што паэт мусіць там страдаць, мусіць усё быць дрэнна, тады і нараджаецца. Так, бо такая рэчаіснасць. І таму як бы вось тут мне не пісалася і проста неяк маральна цяжка. Ты як бы мусіш, як, карацей, такія абставіны, што твоя прафесія ўжо перастае нешта важыць, то трэба ўключацца ў палітычна-сацыяльнае жыццё і выпраўляць сітуацыю ў краіне. Вось, ты калі ты разумееш, што ну, войска, это ўсё, і ты не можаш нічога зрабіць, тебе прыйдзецца фізычна загінуць, ну а гэта неяк 19 стагоддзе. У 21 стагоддзі хочацца неяк больш эфектыўна несці дабрыню і святло і праўду, а не метадамі ну, 19-го, так? Пётр, але сапраўды, калі паглядзець, то для беларускіх музыкаў, для рок-н-рольшчыкаў, я не кажу зараз пра вось гэтую тусу шоу-бізнесу, так называемых музыкантаў, там кшталту там Ярмоленка, Дарафеевай, пры ўсей павазе да іх, але як жылі нашы рокеры ў Беларусі? Перабіваліся з вады на хлеб, але рабілі сваю справу. Ну, канешне. Так, але зараз настолькі стала цяжка маральна, што нават вось так не атрымаецца. Напэўна, вось. Ці ёсць пагроза, можна, конечно, прыгадваць вялікіх творцаў эмігрантаў, але для большасці шараговых людзей, хаця, можа, творцаў шараговымі людзьмі не назавеш, тым не менш, наколькі існуе пагроза, што вось гэты адрыў ад радзімы, ён, ну, і абрубіць карані творчага... Адрыву няма, ёсць інтэрнэт. Ён дапаможа утрымаць сувязь. І сённяшняе асэнсаванне эміграцыі таксама. Ну, вы разумееце, што нас ўсё ж такі будзе нейкая рэч у будучыні, што можна будзе вярнуцца ў Беларусь. Адбудуцца гэтыя перамены, яны непазбежныя. Час, ён перамагае ўсё. Ён перамагае самых, ну, як бы, цвёрдыя дыктатарскія структуры падалі. Час — гэта самая магутная зброя. І таму ўсё ж такі ўсё будзе добра. А як вы ацэніце тая сітуацыя, от што падзеі 20-го года далі беларускай культуры? Канчатковае асэнсаванне сваёй адметнасці, прысутнасці. І гэта толькі зараз пачынаецца ўвесь гэты працэс. Толькі зараз шырокае грамадства пачало любіць свае, сапраўды. Асэнсавала, што мы маем сваё, у нас гэта могуць забраць. Я маю на ўвазе гэтую метафізычную Беларусь, гэтую, ну, асэнсаванне, любоў да сваёй краіны не праз савецкі погляд, а праз проста погляд, праз проста погляд гісторыі, без, як бы, нейкіх ідэалагічных там накідак кшталтаў бальшавіцкага сацыялізму і так далей. Так. Таму вось. Як вы думаеце, а можа быць эміграцыя вымушаная, на невымушаная, пойдзе творчым людзям на карысць? Некаторым так, некаторым не. Я маю на ўвазе, што, от, глядзіце, як бы там яны не жылі, але быў такі прысмак местачковасці, як это называецца, асабліва ў музыцы. Вот я сяжу там у сябе дзе-то там, будь то ў Мінску, будь то ў якім-небудзь там Магілёве ці яшчэ дзе-небудзь, і вот, ну, нешта такое луплю сабе, здаецца нармальна, а зараз ты апынуўся ў такой сітуацыі, калі вакол цябе музыкі, ну, міжнароднага ўзроўню. І вось гэтая атмасфера, гэтая, можа быць, там, праца па якіх-небудзь варшаўскіх, там, пражскіх, там, віленскіх клубах, хай сабе, яна дасць магчымасць вот датыкнуцца наўпрост да гэтага, папрацаваць з іншымі больш так дасведчанымі. Ну, канешне, падарожжа і досвед быцця ў іншых культурах. Трэба ў розных краях пабываць, каб любіць Беларусь. Ну, вось і все. Мне здаецца, гэта такі проста этап. І таму гэтая міграцыя культурных людзей нічога страшнага. Інтэрнэт дае магчымасць усім все бачыць і быць разам. Наш глядач пад нікам Дазіс піша: музыканты ў 2020 годзе выдалі такія таленавітыя перформансы. Ну, хай сабе будзе перформансы. Арцёмій Троіцкі высока ацэніў творчасць беларускіх
музыкаў. Ну дзякуй, канешне, Артемію, але як мне падаецца, галоўнае, каб ўсё ж такі беларускі народ ацэніў гэтую творчасць. Як вы думаеце, ацэніў, дайшло? Ну, улічваючы, што у Беларусі ў дамінанце зараз рускамоўная з Масквы культура, яна трапляе праз гэты фільтр. Але ўсё ж такі колькасць зараз беларускіх артыстаў, якія здзейснілі сябе на расійскамоўным рынку, вельмі такая высокая. Улічваючы, што так людзей не шмат, 9 мільёнаў супраць 140. А вельмі шмат беларускіх людзей карыстаюцца расійскай мовай прыгажэй, чым як бы рускія расейцы не могуць стварыць такі контент. Гэта паказвае, што ўсё ж такі ўсё окей з самарэалізацыяй народу. І ўсё будзе добра. І будзе павялічвацца колькасць сваёй музыкі, я ўпэўнен, маю на ўвазе на мове, так? Але да гэтага трэба яшчэ дарасці. Мы зараз вот абмяркоўваем пераважна тых творчых людзей, якія былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. А як вот вы ацэньваеце тое, што адбываецца з культурай там, на радзіме? Мне чарговы вось такі імпульс падумаць на гэтую тэму дала ўчорашняя навіна. Мне Алесь Таболіч скінуў вечарам вось гэта рашэнне уладаў аб забароне іх юбілейнага канцэрта. Быў прысвечаны гадавіне стварэння гурта. І вось, здаецца, Таболіч, які апошнім часам нідзе там не выступаў з нейкімі палітычнымі заявамі, вёў сябе ціха, спакойна, потрапляе пад гэта. Немагчыма правесці ні выставы, ні канцэрты, нічога. Так, і я думаю, што гэты ціск выкліча потым такую хвалю наадварот у будучай Беларусі, пасля некаторых падзей, як я ўжо казаў, што будзе настолькі шмат творчасці, гуртоў новых, музыкі, што... Гэта адцягваецца непазбежна. На выпаленым поле расце? Канешне, вырасце. Жыццё пераможа. Травінка прарастае праз асфальт. І вось гэтае жаданне жыць, жаданне самавыражацца, ствараць, пісаць музыку, вершы. Гэта было, ёсць і будзе. А паколькі у нас ёсць свая культура, то і будзе на гэтай культуры гэта. Будзе Беларусь даваць і знакамітых украінамоўных людзей, рускамоўных, ну і беларуска, і палякам, колькі донарства. Так, і будзе рознае. Я ўпэўнены, я аптымістычна гляджу, таму што я не веру, што людзі не захочуць самавыражацца. А ў тым ліку будзе адсотак самавыражэння праз любоў да, як мы казалі, да свайго, да беларускай мовы, і таму ўсё будзе добра. Не веру, што гэтага не будзе уже пасля столькіх падзей зараз, што былі. Наколькі зараз беларусы, якія з'ехалі, і я ў дадзеным выпадку зараз пра тую частку з'ехаўшых беларусаў, якая уяўляюць сабой творчых людзей, яны губляюцца вот у гэтай вымушанай міграцыі. Там кожны займаецца сваёй справай. Інтэгруюцца з грамадствамі. Інтэгруюцца. Некаторыя так, некаторыя не. Зато больш моцныя дыаспоры сталі. З'ехала шмат людзей салідарных, якія трымаюць сустрэчы, сустракаюцца, працягваюць гэту традыцыю дваравых сустрэчаў. Це ж неверагодна. Уся Беларусь, ну не уся, але вялікі адсотак гараджан даведаліся, хто іх суседзі. Вось гэтыя канцэрцікі так дваравыя. Гэта так прыгожа. Это вельмі файна. Я да чаго это прыгадаў, прыходзіў да нас на эфір Алесь Дзянісаў, адзін з заснавальнікаў гурта «Дзецюкі», і мы падчас размовы з ім закранулі сітуацыю, якая склалася з Леслі Ножыкам, Леслі Найфам Наважылавым, Владиславам Наважылавым, лідарам гурта «Гудстауэр». Ну, абмеркавалі, і потым Леслі піша мне: «Дзякуй, што вы пра мяне ўзгадалі, я вот зараз падумаў, трэба мне з Дзянісавым што-небудзь замуціць такое сумеснае». Так вось, пра сумеснае. Вот, гляжу тут, Пётр Клюеў тут. Сёння у нас у Варшаве канцэрт Лявона Вольскага. Дзянісаў той же самы дзесьці тут па варшаўскіх вулачках блукае. Раз сабраліся б хлопцы разам і што-небудзь замуцілі, такая, а кожны ж зорка з вас. Гэта мусіць быць абсалютна натуральны працэс, і калі гэтаму быць лёс, гэта будзе.
але гэта вот такая ідэя, якую вы зараз ад мяне пачулі, ці дзесьці самі вот нешта пра сябе і раней думалі? Не ведаю, пакуль не магу нічога сказаць. Гэта будзе натуральны працэс. Калі нешта... Я вось шчыра падзялюся з вамі, не дужа пішу, не маю натхнення пісаць пратэсныя рэчы. Я ў пратэст гэтай энергетыцы, якая хоча нас падавіць, што вось цяжка, што нам прыйшлося там тое, мы перажываем такі сацыяльна-палітычны крызіс. А мне хочацца жыць радасным жыццём. Я не хачу, каб гэта забівала фізычна. У мяне як бы пратэст радасцю, што ўсё ж такі мы будзем рабіць усё, што можам, і радавацца жыццю. Не впадаць в унынне ці нешта такое. І вось таму пішу больш такія песні зараз пра адпачынак, пра любоў, каханне. На дзіва, у час, калі палыхаюць пушкі, ну, гэта такі як бы ідэал, напэўна, нейкага неорамантызму, так, як і рамантызм 19 стагоддзя, гэта і інтымная тэма, і бунтарства, так? Гэта і рэвалюцыйны этюд Шопена, і ноктюрн, вельмі там інтымны. Сі, до, ре, ля, сі, фа, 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 соль, фа, ре, мі, до. Але адкрыты да эксперыментаў. Калі з некім артыстамі, якія тут нешта адбудзецца, гэта будзе натуральны працэс. Слухайце, ну так Ромео і Джульетта пра каханне, але і пра бунтарства. Канешне, так. Таму... Усё мусіць быць шчыра і ў свой час па натхненню, а не таму, што трэба. Это мусіць ісці знутра. Калі гэта будзе неабходна душы кампазітара, аўтара, тады гэта і адбываецца. А па-інакш гэта гвалт нейкі. Ну да. Нас уже і так гвалцілі дастаткова. Так. Уже давайте Без гвалту. без гэтага. Так. Нас, беларусаў, натхніла і падтрымлівала ў пратэсце творчасць беларускіх кампазітараў, паэтаў і выканаўцаў. Ваша творчасць давала і дае нам вялікую энергію і ўпэўненасць у перамозе. Вось так вось. А вы кажаце, нікому не патрэбныя. Дзякуй. Мне, канешне, патрэбна. Але гэта вырашаюць людзі. Ну, а перш за ўсё, аўтар робіць тое, што адчувае. І там ужо людзьмі адбываецца рэзананс, не адбываецца рэзананс. Это так працуе. Ну і як вось вы адчуваеце? Я ведаю, што вы нават у гэтыя часы досыць шмат даеце канцэртаў. Ну, Ёсць так. рэзананс? Ёсць рэзананс. Ёсць контакт. Не, ну, наколькі вот я ведаю, я сам на сцэне у якасці выканаўца не стаяў, можа, Так. дзякуй Богу, каб не напалохаць людзей, але тым не менш, той же самы мне Варашкевіч колькі разоў расказваў, што вот бываюць залы, якія вот ты просто атрымліваеш ад іх такі зваротны імпульс, энергетыку і сам аддаеш усё, а бывае вот як сцяна. Глядзіш і не бачыш нічого. Вот Ну, у вас вось, і якое? тут задача гэтую сцену разбіць. Розныя бываюць абставіны, выходзіш на сцэну, у мяне проста ёсць сілы, каб даваць людзям добрую энергетыку. Я вельмі шчыра люблю жыццё, я люблю людзей. Я выходжу, і калі ласка, забірайце гэта ўсё. Я вось гэтым дзялюся, і нават калі сцяна, яна разбіваецца. Вось гэта энергетыка, жаданне. Альтро, эго дзеля альтро. Вось, не эго дзеля эго, паглядзіце, якія прыгожы. Не, як я вас люблю, і што я магу вам даць, таму што ведаю, што жыццё нелёгкая рэч. Калі ласка, а я з вамі падзялюся добрым настроем, усмешкаю, нечым пазітыўным. І гэта працуе, гэта разбівае ўсе сцены. Але для гэтага патрэбны сілы, бо калі сілам няма, то цяжка выступаць, тады трэба нейкія допінгі і сілы. Вось. А дзе вы знаходзіце гэтыя сілы? Я да чаго гэта кажу? Я прыгадываю сваю размову яшчэ восеньскую, мінулага года восені з Настай Спакоўскай, якая з'ехала вот акурат у Кіеў, была вымушаная з'ехаць. І яна мне казала: Зміцер, зараз такая сітуацыя, вот я гляджу на ўсё, што адбываецца, і не магу не тое, што выйсці на сцэну, не магу нічога пісаць. Пра пэўныя такія вось праблемы з гэтай нагоды з-за таго, што адбываецца ў Беларусі, казаў той же самы узгаданы намі Алесь Дзянісаў. У вас, вот, дзе вы знаходзіце сілы? Гэта, напэўна, нейкая фізіялагічная здольнасць. Тата майстар спорта па пяцібор'ю, і, напэўна, мне проста дана нейкая зверху фізычная такая здольнасць і моцная псіхіка, таму што я ж яшчэ раз кажу, што гэта ўсё хоча, каб мы нічога не рабілі, не стваралі, не жылі. Гэта рэальна нейкая барацьба са злом проста, за злой энергетыкай, як у нейкім проста фільме галівудскім. Я не паддаюся гэтаму. Не, я буду радавацца далей, несці
пазітыў несці добро, старацца, свет, добры настрой і не паддавацца, каб не впасць вось у гэты анабіозны стан. Нельга, яно хоча, каб мы такія былі, але я не хочу такім быць. Дарэчы, от калі мы ўжо загаварылі пра метафізіку, ксёндз Вячеслав Барок не адзін раз у нашым эфіры казаў з такім перакананнем, ну, яму-то, як кажуць, сам Бог велеў, што на Беларусі зараз адбываецца такая канкрэтная барацьба добра са злом, Бога з д'яблам, любові з нянавісцю. А вы згодныя з гэтым? В вялікім адсотку так, таму што рэшткі гэтай савецкай сацыялістычнай сістэмы, менавіта савецкай, якая забрала найгоршае ад чалавецтва, здрадніцтва, падманы, хлусня і кіраванне дзеля гэтай галачкі, і гэта вось проста фармалізм, татальная адсутнасць праўды ва ўсіх сферах. Няма даверу ні да статыстыкі, ні да чога, таму што ўсё пішацца па ўказах. Як? Гэта татальны крызіс. Таму абсалютна няма даверу, і я не ведаю, як гэта можна прыняць. Дарэчы, вось з нагоды таго, што вот вы кажаце, не магу пісаць пратэстныя там песні ці там песні на злобу дня, як это кажуць, а нам очень нужны песни о любви, романтичные и теплые. Как оказалось, белорусы весьма добрые и глубоко чувствующие люди. Конечно. Так что вы потрапили в струю, можно сказать. Ну, не конечно, резонанс. Резонанс. Так. Супали гэтыя резонансные хвали белорусского народа и прадстаўніка белорусского народа Петра Клюева. Пётр, калі мы ўжо згадалі вось пра гэтае камуністычнае мінулае, Зміцер Дашкевіч пастаянна кажа пра тое, што ўсе нашыя сённяшнія праблемы з-за таго, у тым ліку, што мы ў свой час не правялі гэтую дэкамунізацыю, не даведаліся праўду пра курапаты і не паставілі злачынцаў перад фактам, ну ці прынамсі перад гістарычным фактам. Вот мы ўсяго гэтага вот ачышчальнага не прайшлі, пра што прайшлі, скажем, там тыя ж самыя народы краінаў Балтыі. Так. Згодныя? Канешне. Безумоўна. Гэта вялікая праблема, таму што трэба прызнацца ў памылках, прызнацца ў тым, што былі, на жаль, і там беларусы, якія былі ў НКВД, і гэта ўсё было. І без гэтага асэнсавання, без такой споведзі, ну, і ў школе трэба казаць, што вось так, на жаль, рабілі, но так рабіць нельга. Чалавечае жыццё — гэта самая вартасная рэч, якая ёсць на гэтай планеце. І калі чалавечае жыцці вось так пачынаюць, ну, гэта амаральна, і няма ніякага апраўдання. Таму толькі самаасэнсаванне, але нам яшчэ шмат прыйдзецца папрацаваць грамадству, каб дасягнуць гэтага, таму што Ленін стаіць на плошчы. А вось я гляджу зараз навіны з Беларусі, і такое адчуванне, што вот гэтую замбізацыю, камунізацыю, там ці як назваць, усімі сіламі працягваюць. І я зараз не кажу пра падгонку, нават вот спробы абвінаваціць бел-чырвона-белы сцяг у тым, што там пад ім забівалі, але вось гэтыя перапісаныя падручнікі гісторыі. Тым больш яны будуць гэта зараз давіць, тым будзе гэта толькі людзям не прымацца больш. Гэта зараз уже выглядае як татальнае, ну, гэта нават людзі, якія не дужа звязаныя з гісторыяй, разумеюць, што іх падманваюць. І гэту інфармацыю не ўспрымаюць, як я ўпэўнены, што ў большасці грамадства, ну, не дурное. У грамадства, да, а дзеці — гэта ж такі пластылін. Ну, я ўпэўнены, што ўсё ж такі бацькі будуць, прынамсі, сваім дзецям негатыў выказваць да ўладаў і казаць, што яны рацыі не маюць. Тут нават людзі шырокіх пластаў распавядуць сваім дзецям, я ўпэўнены, што вось гэта там, што пішуць, яно не факт, што... Я аптыміст у гэтым сэнсе. Ой, колькі пісалі ў падручніках раней, вы паглядзіце, ну, ўсё ж такі потым людзі зразумелі, што ага, нас падманвалі. Людзі разумныя. Я ўпэўнены, што тут выкруцімся. Давайте, может быть, вернемся да пенных пытанняў.
Безумоўна. Тым не менш не магу абысці. Я ўжо ўзгадаў падчас нашай размовы, што даволі шмат у вас канцэртаў, наколькі я ведаю, вось толькі вярнуліся з Украіны. Так, так. Больш падрабязна. Вот што за канцэрты? Як атрымліваецца? Вот вы, з'ехаўшы ў іншую краіну, здолелі наладзіць гэтую канцэртнае жыццё. Не, ну Наколькі гэта- яно багатае, якім чынам атрымалася? Гэта лён канкрэтнай працы. Зараз у мяне там у Киеве быў невялічкі сольны канцэрцік. Вось я паволі зараз пішу, кідаю рэлізы. У дамінанце расейскамоўныя, потым беларускамоўны альбомчык калісьці зраблю. Працую над ім паволі. Але зараз кідаю сінглы рускамоўныя, такія поп, папулярная музыка, добрая, каб забраць у людзей дрэнны настрой. Мова цікавая такая расійская, я яе бачу як партугальская, вялікая колькасць людзей ёй у свеце карыстаецца, і хачу нешта вось на ёй таксама пераказаць людзям, падзяліцца настроем, што я мову заўсёды бачу як, мова зносіна, мова сама яна не вінаватая ў розных рэчах, так? Таму зараз ствараю, пішу, вось, і дзейнічаю. Зараз вельмі будзе шмат рэлізаў. У пандэмію было шмат творчага часу, каб стварыць нешта. І я пісаў, ствараў. Вось зараз гэтыя плёны і хутка будуць навіны на сацыяльных сетках, там нейкія мае пра наступныя сольныя выступы і гэтак далей. А наладзіць, проста я шмат год у музыцы. Ёсць свой слухач, і невялікі, верны. І паволі як бы вось так яно і ідзе. Вот вядомы нам Пётр Клюеў як беларускамоўны, адданы мове чалавек, і зараз пачынае працаваць на расійскай мове. Не Так. баіцеся, што зараз абвінавацяць, скажуць, вот Не. яшчэ адзін здраднік. Так не, я заўсёды спяваў на розных мовах. Тыя людзі, якія там пачнуць чытаць, калі яны не пацікавяцца, яны... Бо я, напрыклад, першыя мае запісы былі па-ангельску і па-беларуску, потым я рабіў запісы па-італьянску. Я на розных мовах заўсёды пісаў, таму не, гэта так. А і па-расійску таксама рабіў раней песні. Проста я эксперыментую, шукаю, як нармальны кожны творчы чалавек, нейкія эксперыменты, нейкія пошукі. Але я пачуў ад вас такую фразу. Я зараз займаюся, аддаю перавагу заняткам рок-н-ролам. Так. Вот рок-н-ролам, а тут мне даказвае, што ён піша попсу. Ну, дык як жа ж вот? А гэта і ёсць рок-н-рол. Папулярная Поп-рок, музыка... Не, а стылі музычныя. Пагадзіцеся, гэта выдумалі журналісты ў большасці. Я без дрэннай нейкай І энергіі. зноў журналісты ва ўсім вінаватыя. Не вінаватая. Проста, што я, напрыклад, калі ніколі не думаю пра стылістыку песні, якой апрыёры яны ўсе нейкія зараз ужо ў 21 стагоддзі эклектыкі. І неяк характарызаваць стыль цяжка. Таму кожная музыка, якую слухаюць там дзесяткі тысяч, сотні тысяч, гэта ўжо папулярная музыка, напэўна. Неважна, ад якой жанру, што там у ёй ёсць. Я маю на ўвазе, што атрымоўваецца паволі так рэзанаваць з нейкай колькасцю людзей і паволі ось рок-н-рол, папулярная музыка, выбачайце, ўсё ж такі там Rolling Stones адрозніваецца троху ад Леді Гага. Так, але яны ўсе рок-н-рольшчыкі. Вось, гэта такі, я б сказаў, весёлы лад жыцця, калі ты не сумуеш, можа, па тых рэчах, в сэнсе не сумуеш так стандартна, калі ты больш як бы адкрыта ставішся да свету. Вот гэта атрымліваецца, я хацеў задаць гэтае пытанне, атрымліваецца гэта такі вот ваш рэцэпт, можа быць, ці парада тым людзям, якія вельмі шмат часта пішуць нам у каментарах, што падзяліцеся сакрэтам, вот як у гэтай рэчаіснасці, што зрабіць, каб не з'ехаў дах, каб не згубіць надзею, каб Вельмі важная рэч. Кожны чалавек такая фундаментальная, але з майго досведу. Кожны чалавек хоча, каб яго любілі. Вельмі такая простая і важная рэч. І атрымоўваецца, што калі ад дзяцінства чалавек атрымоўвае нейкую любоў, яна яго зараджае на ўсё жыццё, ён разумее, што ён любімы, яго любяць. Ён мацнейшы. Бываюць, калі пералюбліваюць. І чалавек на сваім жыццёвым шляху, некаторыя атрымоўваюць менш і больш той любоўі. Тыя, хто менш, яе шукаюць. І атрымоўваецца канцэпт такі, што маеш любоў сілай, жадай людзям добрага. Не хапае гэтага. Людзі маюць крыўды ўнутры сябе.
Трэба быць мужным, узяць сабе ў рукі і сказаць: я магу крыўдзіцца на сваё жыццё праз тое, што мне здарылася, што мяне недалюбілі, але можа я маю сілы восстаць супраць гэтага. І ўсё ж такі, хоць я быў там, маю раны нейкія духоўныя, метафізычныя, псіхічныя, а я ўсё ж такі ў пратэст гэтаму стану прамянём свету і буду ўсё ж такі усміхацца і несці нармальную энергетыку. Я проста вось такі заклік, да, людзям саветую, якім раю людзям, якія трошкі так цяжка ім псіхалагічна, што рабіць, як сябе знайсці. Я бачу такі шлях. Шукаць любоў. Калі табе не далі з сям'і, пастарайся сам. Праз кнігі, праз літаратуру, музыку, праз асэнсаванне таго, што больш канструктыўна быць у добрых стасунках з светам, з людзьмі, чым у дрэнных. Слухайте, Пётр, вот вы вот вельмі прыгожыя словы. Я гатовы падпісацца пад кожным, але я гляжу просто на рэчаіснасць нашу беларускую, і я да чаго это вяду. Вот глядзіце, некалі рана ці позна сітуацыя зменіцца. Будзе, мы зможам вярнуцца ў новую Беларусь. Там ці, скажем так, Беларусь, якая імкнецца стаць Нас новай. чакаюць новыя выпрабаванні, вельмі высокага ўзроўню. І я вось пра выпрабаванні і самае галоўнае з іх. Глядзіце, беларускае грамадства апошнім часам ну вот заўсёды было так нейкім чынам падзеленае. Там то па стаўленню да мовы, то па стаўленню да там нацыянальнай сімволікі. Зараз мы падзеленыя на бітых і тых, хто б'е. Заўсёды Вот, і два. вот як гэта любоў спрацуе? Вот мы вяртаемся, вот вяртаюцца тыя, супраць каго білі. І на суседнім пад'ездзе жыве той, хто біў. Так. І што? Заўсёды у нас вельмі в гэтым сэнсе падзелена. Я нават так смеюсь, у нас два сцяга, два герба, две мовы. У беларускай мове наркамаўка і тарашкевіца. У нас два алфавіты, лацінка, кірыліца. У нас нават два саюза палякаў, праўлады і непраўлады. У нас І два саюза всё журналістаў, і так два вось, і саюза гэта можна пісьменнікаў. працягваць. Так, але я веру, што праўда за тым, хто ідзе з канструктыўнай энергетыкай, не агрэсіўнай. А гэта вось тая гістарычная, добрая беларуская Беларусь, нармальная, якая любіць сваё, а не знішчае сваё. І таму пераможа вось гэта добрае, канструктыўнае вось нашае я. Я ў гэтым Слухайте, а упэўнены. як жа хрысціянскае вока за вока? Ну гэта не хрысціянскае, ужо як бы гэта іудаізм. Хрысціянскае было любі бліжняга свайго, як самого сябе, маліся за врагоў тваіх. Таму не ўпэўнены, што чаму Ісус Христос, в прынцыпе, і зараз нават тыя, хто там кажуць, я не веру, ну окей, але ў якім ты годзе нарадзіўся? Там, у 1970. Ад нараджэння і яго, нават калі ты ў яго не верыш, ну чалавек выбудаваў настолькі моцную філасофію, што любіць у адказ на ненавісць, што гэта працуе, гэта зрабіла рэвалюцыю. І таму ўсё ж такі я ўпэўнены, што тыя, хто з любоўю ў сэрцы, там і перамога. Да, самае Для таго, галоўнае... каб дасягнуць максімальна магчымага, трэба імкнуцца да немагчымага. Нейгаус, піяніст. І тут таксама ставіць такія каштоўнасці, дасягаць да іх старацца, кажаце, да, што гэта ад рэальнага жыцця далёка, гэтай тэзы, які я кажу. Ну а чаму б не закінуць такой літаратуры, каб самому сабе планку, каб старацца быць як мага больш канструктыўным. Не трэба шкадаваць сябе, заўсёды ёсць той, каму дапамога патрэбная больш, чым табе, піша, не прачытаю нік, выбачайце, ну, але вось такое меркаванне. Ну, сапраўды, у прынцыпе, Пётр дзесьці там пра гэта і казаў, пра ўзаемадапамогу, пра любоў, пра... Выбар канструктыўнага экзістэнцыю з сусветам. Галоўнае, каб вот людзі, простыя людзі, вот, а ўсе мы простыя людзі, знайшлі ў сабе сілы прабачыць тых, хто рабіў табе зло. Это дужая мужнасць, это вельмі вялікая міласэрнасць, так. Я думаю, што знайсці ў сабе гэтую міласэрнасць дапамогуць у тым ліку і песні Петра Клюева, таму што яны ўсе фактычна пра любоў. Ну так, і пра розныя каля рэчы, якія выцікаюць з любоўных адносінаў, дзеці. Так. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Ну што ж, Пётр Клюев, спадзяюся, знайшлося хоць некалькі пытанняў, якія не былі шэрагу пенных, якія надакучылі ўжо Петру Клюеву. Тым не менш, дзякуй за размову. Пётр Клюев, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй.